У сувязі з ростом колькасці узгарання і гібелі людей на пажарах у 2026 годзе па ўсёй краіне актывізавана прафілактычная работа. Спецыяльнае мерапрыемства «Дом без пажару» стартавала ў краіне. Асноўная мэта – засцерагчы найбольш уразлівыя катэгорыі грамадзян і ліквідаваць парушэнні, якія вядуць да трагедыі. Прычыны акцыі – трывожная статыстыка, бо ў шэрагу рэгіёнаў назіраецца значны рост пажараў у жыллёвым фондзе. Прафілактычныя рэйды прайшлі на тэрыторыі Доўгавскага сельсавету. Супрацоўнікі МНС, энергазбыту і прадстаўнікі беларускага добровольного пожарного громадства наведали местное насельництво. В данном мероприятии задействованы субъекты профилактики правонарушений Солигорского района. Солигорский ГРОЧС, Солигорская районный территориальный центр социального обслуживания населения, РОВД, энергосбыт и другие. В рамках проводимой акции обследуются категорируемые граждане. Это многодетные семьи, инвалиды первой и второй группы, одинокие, одиноко проживающие лица, склонные к злоупотреблению спиртными напитками. В ходе данных мероприятий осуществляется проверка соблюдения правил пожарной безопасности в жилых домах. Проверяется наличие и исправность АПИ. Данная работа дает положительный результат в части обучения правилами пожарной безопасности, а также по инициативе граждан установка АПИ в жилых домах. У зоне асаблівай увагі хаты адзінокіх пажылых людзей, інвалідаў, шматдзетных сем'яў, а таксама асоб, якія вядуць асацыяльны лад жыцця і злоўжываюць алкаголем. Наогул на тэрыторыі сельсавета сёння пражывае 33 шматдзетныя сям'і, 17 адзінокіх і 386 адзінока пражываючых састарэлых людзей, 69 інвалідаў першай і другой групы. Што датычыцца злоўжываючых алкаголем, то іх на тэрыторыі сельсавета пражывае 49. У сацыяльна небяспечным становішчы знаходзяцца 4 сям'і, у якіх пражывае 6 дзяцей. Ратавальнікі не толькі правяраюць наяўнасць прылад, але і дапамагаюць пенсіянерам замяніць батарэйкі ці ўсталяваць новыя аўтаномныя пажарныя апавяшчальнікі.